Здорово. Сегодня 13 ліпня і гэта не влог, бо за гэты тыдзень было зроблена загрузіцца роўна 0 нахуй. Да, бо тут як бы была і перанос гэтых працаў у выніку 6-днёўка і яшчэ і так як бы завалы па працах, таму часу вынайсці не атрымалася і у выніку не паспеў ніхуя, ўжо вырашыў, ладно, лепей этот, прынамсі, пададпачыць крышачку ад гэтага ўсяго. На наступным тыдні, спадзяюся, будзе паспакайней, пасвабадней і змагу зрабіць хоць штосьці. Да, мне трэба займацца вот якраз этим узроўнем меланоўце. Я там хіба, наколькі я памятаю, нічого так не распісваў для сябе, толькі вот то, што я тут намаляваў падчас запіса. Дзе? Копі. Окей. Все. На этом все. ББ.